Самастойнае перамяшчэнне ў прасторы было і застаецца цэнтральнай праблемай для невідушчых. Неабходна падтрымка і стварэнне асяроддзя. Толькі тады чалавек стане самастойным. Установа рэабілітацыі інвалідаў па зроку Цэнтр паспяховага чалавека сумесна з цэнтральным праўленнем Белціс прэзентавала першую беларускую гукавую навігацыйную сістэму «Крокі на гукі». Мы участвовали в программе конкурса программы малых грантов посольства Соединенных Штатов Америки. И, к счастью, вышли в победители. Нам посольством был выделен грант для реализации этого проекта. Сейчас мы в каждом областном центре создаем по одному объекту, используя нашу навигационную систему точной навигации «Кроки на гуки» при поддержке финансовой и организационной посольства США. Посольство США уделяет особое внимание программам интеграции и реабилитации людей с инвалидностью. Помощь людям с инвалидностью расширяет пространство для повышения качества жизни всего общества. Сумесна з органамі ўлады месцам для ўсталявання сістэмы быў абраны брэсцкі аўтавакзал, які на дадзены момант адпавядае ўсім сучасным патрабаванням. Дзякуючы новай гукавой навігацыйнай сістэме, тактыльным указальнікам і шрыфту Брайля, брэсцкі аўтавакзал стаў першай у Беларусі установай падобнага кшталту, даступнай для людзей з інваліднасцю. Сегодняшний день разработан национальный план действий по реализации всех проблем, решения проблем инвалидов до 2025 года. Поэтому все есть на сегодняшний день. Главное – желание местных властей. Это желание есть. Вы увидели реальный проект. Настойчивость общественных организаций. Крокі на гукі працуе даволі проста. Па ўсёй тэрыторыі аўтавакзала знаходзяцца інфарматары, гукавыя перадатчыкі, якія размешчаны над уваходнымі дзвярыма, касамі і на кожнай пасадачнай платформе. Сістэма працуе праз мабільны дадатак «Буспоінт», з дапамогай якога невідушчы чалавек зможа атрымаць падрабязную інфармацыю пра той ці іншы аб'ект, а таксама пабудаваць маршрут і дасягнуць кропкі назначэння. Дарэчы, сістэма «Крокі на гукі» можа выкарыстоўвацца як кнопка выкліку дапамогі спецыяліста ў пэўным будынку. Падчас прэзентацыі ўсе прысутныя змаглі пратэсціраваць новаўвядзенне і ацаніць, як гэта працуе. Достаточно все просто. Телефон показывает маяки, ты выбираешь то, что тебе надо, они подают сигнал, и ты ориентируешься на него. Направляющая на плитке есть, поэтому при желании, в принципе, можно найти все, что угодно. Сложность была в том, что очень много людей одновременно экспериментировало и одновременно работало несколько маячков, и было тяжело сориентироваться. Мы легко нашли потом вход опять в вокзал со стороны автовокзала, со стороны платформ, потом нашли выход в город, тоже легко нашли. Вот, это будет работать. Тест показаў станоўчы вынік. Ініцыятары праекта ўпэўнены, сістэма будзе працаваць і дапаможа невідушчым людзям адчуваць сябе больш свабодным.